ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Сьогодні, дорогі сябри, просимо Бога, каб Ён будував у нас єдність. І бачимо, що сьогодні у костюлі у нас особлива урочистість, каб про гэту єдність поклопотитися. Тому що, як бачимо, відавочно буде у нас нова сестра у костюлі. Дорогі батьки, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Чого ви просите у костюла Божого для Яни? Дорогие батьки, просячи хросту для вашего дитяти, ці усведомляете вы, что приймаєте на себе обов'язок виховати його у віри, каб, заховуючи Божие заповіді, яно любило Бога і ближнього, як нас навчив Єсус Христос. А ви, хростні, ці готові допомагати батькам гэтага дитяти виконувати їх обов'язок? Пробачте, хто хростний? Добре, а батьки ви, добре. Яна, костёл Божий приймає тебе з великою радостю. Ад Яго ім'я я позначаю тебе знаком крижа, а пасля мяне гэтым же знаком Христа збаўцы тебе позначать батьки і хростныя. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодно с Его обяцаннем мы отчували, что Он застається з нами аж до скончення свету, який з Тобою живей володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные.
Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе псальмаў напісана: «Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго васкрасення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а празывалі Справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Пан поставив трон свой на небесах. Пан поставив трон свой на небесах. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Пан поставил трон свой на небесах. Бо як високо узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Яго боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас ён наши провины. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах, и владарство Его над усім пануе. Благословляйте Пана ягоные анёлы, могутной силой, яке виконуєте ягоное слово. Пан поставив трон свой на небесах. Читання першого послання святого апостола Яна. Умілаваныя, калі Бог так полюбіў нас, дык і мы павінны любіць адно аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адно аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у ім, а ён у нас, што ён даў нам ад свайго духа. І мы бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына, збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус Сын Божы, у тым жыве Бог, а ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім.
Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не покину вас сиротами, кажа Пан, иду и приду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус узняв вочі своє до неба і молився такими словами: «Ойче святый, заховай их у имени Твоим, якое Ты дал мне, каб яны были одно, як и мы. Коли я был з ими, я заховывал их у имени Твоим, якое Ты дал мне. Я зберог, и ніхто з їх не загинув, опроч сина погибели, каб збылося Писання. А цяпер іду до Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім Слово Твое, і свет узненавидзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слово Твое – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Гэтая молитва, якой Езус моліцца да Айца, ён прамаўляе якраз у той час, калі ведае ўжо, што яму трэба будзе перайсці з гэтага свету да Айца, вярнуцца дамоў. І гэта вельмі важная рэч, таму што Езус, пабыўшы ў гэтым свеце, пражыўшы 33 гады, ён яшчэ мацней пазнаў людзей. Хоць, будучы Богам, ён і так добра ведаў людзей, да чаго яны здольны, які ў іх памкненні і так далей. Але вось, пражыўшы і паназіраўшы вельмі зблізку за людзьмі, ён разумее, што ў нас ёсць такая схільнасць вельмі прызвычайвацца, прыжывацца ў гэтым свеце, што мы будуем нейкае сваё асяроддзе, сваю сям'ю, сваю кампанію сяброў, свае дзяржавы, якіясьці працы, дом, там чалавек будуе, садзіць нейкі сад, засноўвае нейкія справы ў гэтым свеце. І здаецца, вось свет, который я твару вакол сябе, гэта і ёсць вось тое, што вельмі такое маё. Это ёсць, ужо становіцца нават часткай мяне самога. Вось усё, у чым я жыву і дзеля чаго жыву часта. Толькі што Езус свядомы таго, што гэта заўсёды толькі часовае, што гэты свет Бог нам дае на нейкі час, каб у нас на працягу жыцця, пакуль мы жывём у гэтым свеце, па-першае, праявілася тое самае прыгожае, што Бог злажыў нас, ствараючы нас. Каб гэта нейкім чынам ажыццявілася, споўнілася, тая любоў, которую Бог залажыў у нас, тая самаадданасць, тое таксама тое захапленне
Богам і чалавекам. І гэты вось час для нас дадзен для таго, каб мы падрыхтаваліся да вяртання да хаты ў канцы канцоў. І таму ён гаворыць, што я не з гэтага свету, і яны не з гэтага свету. І свет часта не разумее людзей, якія жывуць вось такімі каштоўнасцямі Езуса Хрыста, што як яны могуць думаць пра рай дзесьці там у небе, тут у свеце трэба рабіць парадак. І тут, мои дарагія, вельмі важна, каб мы збалансавалі гэту ідэю, таму што сапраўды вельмі часта, асабліва марксісты, папракалі хрысціян у тым, што мы хочам будаваць, што мы ідзём у неба, што там наша айчына, што там усё ў нас будзе, а гэты свет, як атрымаецца, так атрымаецца. І гэта, пераўвелічэнне вялікае, таму што Бог сапраўды дае нам гэты свет, але не для таго, каб мы пражылі ў ім абы-як. Гэта таксама, як у з'ёмнай кватэры часамі. Чалавек, калі жыве, то не асабліва там стараецца, каб там шпалеры паклеіць больш дарагія, там, ці ремонт нейкі якасны зрабіць, калі ты ведаеш, што это не твая кватэра. Ты ў ёй пажывеш і пойдзеш у іншае месца. Але вось і нас абвінавачваюць часамі, што мы, хрысціяне, да свету так падыходзім. На самой справе свет Бог даў нашыя рукі з вялікай адказнасцю. І адначасова даў, каб мы ішлі ў гэты свет і прадаўжалі яго будаваць разам з Богам далей. Гэта наш свет, наша дзяржава, наша сям'я, наша парафія, тваё асабістае жыццё, ў канцы канцоў нават тваё цела. Усё, чым ты жывеш у свеце. І Бог дае нам гэтыя ўсе даброты ў адказнасць. Што ты з гэтымі дабротамі ўсімі зробіш? І ўрэшце рэшт таксама вельмі важна, каб мы памяталі, што Бог дае, але адначасова запрашае, каб мы засталіся ў еднасці, у імені Ягоным. І паглядзіце, сябры, што зараз таксама Езус кажа, што я цяпер іду да цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Бог дае жыццё кожнаму з нас таксама для таго, каб мы радаваліся ў гэтым свеце, каб мы штораз паўней адкрывалі прыгажосць Бога, прыгажосць Ягонай любові і штораз паўней адкрывалі таксама прыгажосць і любоў другога чалавека. І таму гэты час, который мы жывём, ён з аднаго боку вельмі адказны і з другога боку мае ў сабе такі патэнцыял, што мы можам адчуваць радасць, поўную радасць у гэтым свеце, не гледзячы ні на якія цяжкасці. Таму Езус сёння гаворыць такія словы да айца, просіць, заклікае айца, каб ён асвяціў гэтых людзей, которые застаюцца ў свеце, каб ён асвяціў іх у праўдзе, каб яны пазналі поўную праўду. І ён гаворыць, слова тваё, гэта праўда. Каб добра зразумець праўду, давайце-ка на хвіліначку падумаем, вось якая асноўная хлусня, якая перашкаджае нам бачыць сёння прыгажосць Бога, прыгажосць другога чалавека. Якая хлусня закрывае перад намі вось гэтую ісціну. На мой погляд, гэта тое, што Езус таксама нейкім чынам можна прачытаць з гэтых словаў. Это тое, што ты ў гэтым свеце ўхопіш, тое, як ты пражывеш у гэтым жыцці, колькі назбіраеш, тое тваё. Нема нічога потым пасля смерці. Што толькі гэтае жыццё яно існуе. І шматлікія ідэалогіі на працягу гісторыі сапраўды пробавалі увесці гэтую хлусню ў грамадства, што існуе толькі той свет, который ты цяпер бачыш, у которым толькі ты цяпер жывеш, і пазней ужо няма на што разлічваць. Што ты пражыў, колькі нарадаваўся ў гэтым свеце, столькі радасці ў цябе і будзе. Гэта хлусня. Таму што гэты свет, у которым мы жывём, это ўсяго толькі пераход. Мы ўсяго толькі вандроўнікі ў гэтым свеце. І гэта праўда, што гэты свет, у гэтым свеце адны з нас жывуць
неяк больш паспяхова, другія менш. Адныя шчаслівейшыя, другія менш шчаслівыя. Але з другога боку паглядзіце, сябры, што Бог дае гэты свет для нас як у нейкім сэнсе трохі як цацку для дзіцяці. Дзіця малое, калі расце, павінна мець цацкі. Яно гуляючы развіваецца. Яно гуляючы пазнае таксама свет. І цацкі, которые у яго ёсць вось у бліжэйшым яго акружэнні, гэта часамі для дзіцяці вялізная каштоўнасць. Гэта вельмі важна для дзіцяці. Толькі што калі дзіця пачынае расці, нармальна это тое, што лялька дзесьці спачывае ў шафе, потым ляжыць адна. Што машынкі аддаюць суседскім дзецям, которые меншыя там ці яшчэ дзе. Што гэтыя цацкі, яны ўжо пэўны момант, калі дзіця падрастае, яны ўжо не патрэбныя. Таму што ён ужо мае новыя якіясьці вышыні, новыя радасці, новыя пазнанні якіясьці. Гэта чалавечак. Малы яшчэ, хоць можа і малы, але ўжо расце. І калі прыходзіць новая радасць, старая радасць, яна таксама каштоўная, ўжо не настолькі. Гэтаксама і з нашым жыццём у свеце. Нашыя памкненні, напрыклад, многіх ведаю нават з маіх сяброў, ды ў мяне самога, што для многіх з нас вялікая каштоўнасць – это веды. Тое, што я магу здабыць веды нейкія. Для многіх людзей вялікая каштоўнасць – гэта вопыт любові, зносін з сябрамі, з каханай асобай якосьці. Гэта каштоўнасць. Вельмі важная цацка ў нашым жыцці. Для якагосьці іншага грошы на зарабіць як мага больш, на пабудаваць як мага лепшую хату, кожныя 2-3 гады мяняць машыну. Гэта каштоўнасць. Это тое, што для мяне важна, для чаго я імкнуся. Толькі што калі мы сапраўднаму расцём, калі мы па-сапраўднаму развіваемся ў Богу і пазнаем праўду, што гэты свет – это не толькі тое, што мы тут бачым. Праўда ў гэтым заключаецца, што гэты свет, ён не абмежаваны тым, што мы бачым тут. То ў пэўны момант усе гэтыя вось цацкі, которые для нас каштоўныя былі, яны перастаюць быць па-сапраўднаму так каштоўныя, як былі каштоўныя некалі. Калі ты пачынаеш расці ў Богу, то разумееш, што я дараслею, і вось гэтыя ўсе цацкі, яны мне ўжо не патрэбны, хоць яны вельмі прыгожыя, цудоўныя. І гэта, мае дарагія, сёння для нас важна, каб Христос няспынна нас асвячаў у праўдзе, каб Ён няспынна нам паказваў гэтую праўду, што нас чакае. Што гэта праўда, колькі мы любові уложым у другога чалавека сёння, у дзіця, вось у дачку, у сына, у мужа, жонку, столькі мы натрэніруемся да той найвышэйшай любові, да якой будзем мець доступ потым у небе. І паглядзіце, як малое дзіця, напрыклад, дзяўчынка, гуляючы з лялькамі, ужо ў нейкім сэнсе трэніруецца, можам так сказаць, быць мамай. Потым, калі ляльку адкладвае, праз гадоў 20 становіцца па-сапраўднаму мамай. Як яна там навучыцца, як яна прысвоіць душой гэтае прагненне быць мамай, настолькі добрай мамай яна будзе потым. Цацкі патрэбныя. І ўсе іншыя цацкі ў нашым жыцці. Мы часамі ў розныя цацкі гуляем да пенсіі, да глыбокай старасці. Яны нам патрэбныя настолькі, каб потым, калі пасля смерці мы па-сапраўднаму станем дарослымі, каб мы ўжо умелі жыць у той найвышэйшай любові, да которой будзем мець доступ у небе. Таму рыхтуймася, гэты свет, ён прыгожы, цудоўны. Многа радасцяў ёсць у ім. Але чакае нас такая радасць, да якой мы сапраўды павінны, гуляючы па гэтым свеце, радуючыся, ужо нейкім чынам асвайвацца з тым светам, у которым будзем жыць пазней. І гэта Христос гаворыць, каб эта радасць была поўнай. Амен.
Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Єзуса Христа бути милосердним до гэтага дзіцяці, якое прийме ласку хросту, до його батьков і хростних і до усіх охрещених. Молимся, каб у таємниці Твоєї Єзу смерті і у воскресення Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця і далучыў яго да святого касцёла. Цябе просім. Молимся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў яго верным вучням і сведкам Твайго Євангелля. Цябе просім. Молимся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молимся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молимся, каб заўсёды захоўваў яго сям'ю ў Тваёй любові. Цябе просім. Молимся аб патрэбных ласках, заступніцтве Маці Божай для Люцыі ў дзень нараджэння. Цябе просім. І за ўсю нашу парафію, каб мы ўзрасталі да жыцця ў гэтым свеце і ў будучым. Цябе просім. Святая Маці Божая, святы Ян Хрысцитель, святы Юзаф, святыя Пётра і Паўля, усе святыя Божыя, Пане Боже ўсемагутны, Ты паслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю Тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе моцаю мукі і ўваскрасення Твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху, і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на жыццёвым шляху, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дарагія браты і сёстры, вы ведаеце, што праз таямніцу вады Бог адарыў вернікаў паўнатою свайго жыцця. Таму скіруем да яго нашыя думкі і аднадушна молімся, каб з гэтай крыніцы ён пажадаў праліць сваю ласку на гэтае выбранае дзіця. Благаслаўлёны Ты, Божа, Ойча ўсемагутны, бо Ты стварыў ваду, якая ачышчае і падтрымлівае жыццё. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Благаслаўлёны Ты, Божа, адзінародны Сыне Езу Хрыста, бо з Твайго боку праліліся вада і кроў, каб са смерці і ўваскрасення Твайго нарадзіўся касцёл. Благаслаўлёны Ты, Божа, Дух Святы, бо Ты намасціў Хрыста, ахрышчанага ў вадзе Ярдану, каб усе мы былі ахрышчаныя ў Табе. Благаслаўлёны Ты, Божа, цяпер і навекі. Дапамажы нам, Пане, адзіны Ойча, асвяці створанаю Табою ваду, каб ахрышчаная у ёй была абмыта ад граху і нарадзілася да новага жыцця, як Тваё усыноўленае жыццё. Выслухай нас, Пане. Асвяці створанаю Табою ваду, каб дзіця, ахрышчанае праз яе ў смерці ў васкрасення Хрыста, стала падобным да Твайго Сына. Выслухай нас, Пане. Асвяці створанаю Табою ваду, каб тая, каго Ты абраў, была адроджаная Духам Святым і далучаная да Твайго святога народа. Выслухай нас, Пане.
Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння слузе Тваёй Яне, якую у веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнаеце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и праз уделу Евхаристичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў у неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што мы, як члены Яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. У
успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим, Франтишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надії на у воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливой надеи и прийстя збавцы нашего, Иисуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Bożий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Baranku Bożий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Baranku Bożий, який береш на собі гріхи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий,
Вось той, хто бере на себе грахи світу, щасливі покликані на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, и празудел во Евхаристию Отцу и нашу веру Тое, что усё тело Костела з'єднається у славе с Христом Своим головою, який живе и володарить на веки вечные. Великий дякуй за кожную ахвяру и допомогу на користь костёла и кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле і парадкаваў тэрыторыю вакол касцёла. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас, Пан Езус, і святы наш Айцец Францішак Асіскі. На гэтым тыдні адзначаем 17 мая ў панядзелак успамін святога Пасхаліса Бейлона монаха, 18 мая ў аўторак святога Фелікса з Канталіча монаха, у сераду успамін святога Крыспіна з Вітербо монаха, 20 мая ў чацвер успамін святога Бернардына Сіенскага прэзбітара, 22 мая ў суботу успамін святой Рыты з Кашчыі монахіні. У суботу 22 мая вечарам будзем святкаваць вігілію спаслання Духа Святога. Апроч імшы о 18-й будзе таксама святая імша о 21-й гадзіне, падчас якой будзе вельмі многа Божага Слова, таму завяршыцца яна прыкладна каля 23-й гадзіны. У наступную нядзелю ў нашай парафіі о 12-й гадзіне будзе святая імша, падчас якой дзецям будзе ўдзелена першая святая камунія. Заахвочваем да малітвы за дзяцей, іх бацькоў і сястру Фаўстыну, якая іх рыхтавала да гэтай падзеі. Распачаты збор сродкаў на аднаўленне пашкоджанага пажарам нацыянальнага санктуарыя Маці Божай Буцлаўскай. Грашовыя ахвяры можна скласці ў адмысловую скарбонку каля крамы. Інфармацыю па спонсарскай дапамозе для юрыдычных асоб можна знайсці на нашай старонцы Піобай, а таксама на старонцы католік.бай. Тут ёсць скарбонка, вось гэтая драўляная, і сюды можна скласці. Таксама мы вырашылі, што лепш перадаць сабраныя ў нашай парафіі сродкі непасрэдна пробашчу ў Буцлаў, чым праз якія-небудзь дзяржаўныя фонды, таму што гэта нашмат больш надзейна. На працягу ўсяго месяца мая запрашаем на маёвае набажэнства о 17:30. У нашай парафіі працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках о 19:30 у катэхетычнай зале. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму. Прапануем прамую трансляцыю нядзельнай святой імшы заўсёды о 10-й гадзіне ў нядзелю на нашым YouTube-канале. Зварот канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі аб дапамозе ў сувязі з пажарам у нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, вернікі каталіцкага касцёла ў Беларусі. 11 мая ў нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай, апякункі Беларусі, адбыўся пажар, у выніку якога быў моцна пашкоджаны будынак галоўнай марыйнай святыні нашай айчыны. На вестку пра гэтую трагедыю адразу адгукнуліся людзі розных рэлігій і нацыянальнасцяў, як у Беларусі, так і з-за мяжы, працягнуўшы руку дапамогі беларускім католікам. Ужо цяпер скіроўваем словы шчырай удзячнасці да прыватных дабрачынцаў і арганізацый за ўнёсак у нашу супольную справу адбудову нацыянальнага санктуарыя. Мы, каталіцкія біскупы Беларусі, заклікаем усіх вернікаў каталіцкага касцёла ў нядзелю спаслання Духа Святога 23 мая з асаблівай руплівасцю маліцца ў інтэнцыі адбудовы буцлаўскага касцёла і далучыцца да матэрыяльнай дапамогі праз складанне ахвяраў, збор якіх будзе праводзіцца пасля святых імшаў у кожнай парафіі нашай краіны.
Няхай заступніцтва Маці Божай спрыяе нам у як найхутчэйшым аднаўленні яе святыні, а ўсім людзям добрай волі, якіх яднае гэтая высакародная мэта, выпрасіць благаслаўленне Божага Сына. З удзячнасцю і благаслаўленнем каталіцкія біскупы Беларусі, Мінск 13 мая. Зварот канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі ў сувязі з пажарам у нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Браты і сёстры, вернікі каталіцкага касцёла ў Беларусі, суайчыннікі, раніцай 11 мая ў нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай адбыўся пажар, у выніку якога быў моцна пашкоджаны касцёл. Гэта тое самае, здаецца. Дык навошта сюды палажылі гэта? Карацей, тут ёсць пададзеныя ўсе рэквізіты, як, калі хтосьці хоча дапамагчы, можна пералічыць грошы. Прыміце Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхаля, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Славлю Тебе, аллилуйя, что меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, что меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, что меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бога не избавил, аллилуйя. Небесы тешьтеся ввыси, нехай земля взвеселится. Бог Христос, уставший с померлых, житьем смиренных наполни. Славлю Тебе, аллилуйя, Бога не избавил, аллилуйя. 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 Хвала Христу. Адна аб'ява для дзяцей ёсць свежая зярнятка. Калі ласка, даволі з цікавым і складаным заданнем. Запрашаю.